Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. У нас уже сканчваецца жнівень, сканчваецца наша лето. І калі я сэнсавала пра якую ж расліну, кветку я хачу вам распавесці, то чамусьці мне прыйшла думка, што гэта павінен быць падарожнік, або часам другая яго беларуская назва трыпутнік. Чаму так? Бо ўсё лета мы вандравалі, мы хадзілі ва ўсялякія пілігрымкі, ў Буцлу, ў Гудагай, мы бачылі гэтую расліну побач з дарогамі, мы ездзілі к нам на вёску, на лецішча і бачылі гэтую расліну там і, магчыма, не звярталі на яе увагу. Бо падарожнік – гэта такая звыклая нашаму воку расліна. Мы не лічым яе чымсьці такім незвычайным. Ідзем у лес, там падарожнік, на вясковай вуліцы ўздоўж дарогі падарожнік, бераг ракі зноў ж такі падарожнік. Дзесьці паасобку, па адной расліне разрэджана, дзесьці шмат. І нам ужо не здаецца дзіўным, што ў бязлюднай глушы, у нейкіх няходжаных месцах мы не сустракаем падарожнік. І вось гэта яго прыхільнасць да людзей тлумачыцца яна вельмі проста. А насенне падарожніка, яно высыпаецца вось гэтых прыгожых каласоў восенню, і насенне вельмі клейкае. Яно трапляе на абутак людзей, на лапы жывёл, на капытных нейкіх жывёл, так, і мы самі не заўважаючы таго рассейваем гэты трыпутнік уздоўж дарог, падарожнік па нашых сцежках ды шляхах. А цікавостка ёсць такая, што амерыканцы, індейцы Паўночнай Амерыкі, дакладней каб быць, яны нават называлі гэтую расліну след белага чалавека, бо расліна гэта наносная. Яна, падарожнік гэтай расліны, яна не расла ў Амерыцы. Яе прывезлі толькі з сабой белыя людзі на абутку яе насення. І там, дзе яны хадзілі, дзе пракладвалі нейкія свае сцежкі, сустракаўся гэты падарожнік. Таму індзейцы мясцовыя, яны маглі пабачыць, дзе хадзілі белыя людзі, і, канешне, вось так і назвалі след белага чалавека. Ёсць і народныя назвы у гэтай расліны. Гэта і раннік, гэта і спадарожнік, і чір'я трава, і параннік, і дарожнік. Цікава тое, што ў сярэднявечча гэтую расліну часам звалі авечы вушкі. Калі паглядзець на яе лісце, яно такое плоскае, чымсьці авальнае, нават, на мой погляд, чымсьці нават нагадвае такі адбітак гэтай падэшвы абутка. І дзякуючы гэтай форме ліста звалі яе яшчэ і авечы вушкі. У хрысціянстве падарожнік – гэта тая расліна, якая была сімвалам шляху Езуса Хрыста, сімвалам шляху ўвогуле паломніка. І неспадзявана, чаму падарожнік, раней яшчэ звалі яшчэ і спадарожнікам, і дарожнікам. То есть гэта такі сімвал пракладзенага шляху, то есть сцежкі, той дарогі нават, якую пракладаюць вернікі да Хрыста. І калі я распавядаю вось пра гэты сімвалізм падарожніка, я хачу згадаць шматлікія іконы або абразы, якія нам малююць і Езуса, усялякія там сцэны біблійныя, і ўвогуле часам і святых. І побач з гэтымі святымі мы можам пабачыць менавіта падарожнік. Каб хутчэй яго можна было знайсці на абразах, я такой белай плямкай яго абвадзіла. Таму крыху гледачам шанцуе больш, чым слухачам, можна пабачыць, у якой вялікай колькасці падарожнік малююць на абразах. Сама ж расліна, яна вельмі жывучая.
вельмі непатрабавальная. Яна не чэзне пад нагамі людзей, не гіне пад коламі машын. Вось, і яго лісце вельмі такое трывалае, колькі б не хадзілі па гэтай расліне з ім, усё добра. Цікава яшчэ тое, што, напрыклад, у Кітаі гэтая расліна, гэта сімвал такой самаадукацыі, бо папера была дарагая, а людзі, бедныя студэнты, якія не малі грошай на тую ж паперу, пішчы такі матэрыял, яны выкарыстоўвалі сухія лісты менавіта падарожніка і пісалі на гэтай расліне. Таму ў Кітаі гэта сімвал самаадукацыі. Можна такія налепкі рабіць, што адукаваны. Ці ёсць ли хрысціянскія такія легенды пра гэтую расліну? На жаль, вось прамой такой нейкай легенды яскравай няма. Но увогуле сэнсуецца, што шлях Хрыста, шлях пілігрыма гэта вось менавіта пра падарожнік. Ёсць іншая легенда, яна больш такая светская. Калі пра яе распавесці, то была дзяўчына, прыйшоў у вёску там спевак, міністрэль, ён такі паспяваў, файны хлапец, завязалася каханне. Але міністрэлі яны ж больш сёміцца на адным месцы не сядзяць. Ці то прафесія абавязвае, ці то характар абавязвае такую прафесію мець. Карацей кажучы, хлапец з ёй развітаўся, але абяцаў вярнуцца. І чакала гэтая дзяўчына доўга-доўга. Выходзіла яна на дарогу, глядзела на шлях, чакала свайго каханага, так і не дачакалася. На тым месцы, дзе яна кожны дзень выходзіла, вось на адбітках яе ног і выраслі гэтыя расліны. Вось такая легенда ад свецкіх, як кажуць. Увогуле падарожнік ён жа лекавы, і ён вядомы лекарам старажытнай Грэцыі і Рыма. Пра яго лекавыя ўласцівасці ведалі і персідскія, арабскія лекары. Шанавалі, дарэчы, падарожнік і на Русі. У сярэднявеччы, калі ўвогуле лекаваліся толькі зёлкамі ды малітвамі, яго называлі часам маці ўсіх траў. Вялікі такі алхімік і лекар Плінус, он увогуле казаў, што калі лекавацца, то толькі падарожнікам, настолькі ён такі гаючы, і у яго працах ёсць такі паведамленні фантастычныя для сучаснага чалавека, што калі кінуць ліст падарожніка у нейкі кацёл, дзе варыцца мяса, то мяса можа нават зрасціся. Вось такі ён цудадзейны. Сапраўды шанавалася гэтая расліна ў народнай медыцыны ў шматлікіх краінах. Але, як я ўжо казала, рос ён у асноўным у тэрыторыі, ва ўсходнім паўшар'і, скажам так, на тэрыторыі Еўропы сучаснай. Толькі ўжо потым на ботах гэтых марэплаўцаў, які пераплылі акіян, ён абгрунтаваўся ў Амерыцы. Лічылі, якія хваробы. Канешне, знешнія парэзы, нейкія захворванні скуры і гэтак далей. Часам ёсць такія ўзгадкі, што карысталі падарожнік у касметалогіі тагачаснай. Дарэчы, у сучаснай касметалогіі таксама шырока карыстаюцца гэтай раслінай, бо клеткавы сок гэтай расліны, ён трымае шмат вітамінаў і вось так амалажваючы ставіцца да нашай шкуры, дапамагае, асабліва калі скура сухая. Вось такі касметычны сродак вельмі добры. Яго шмат, расце ён шмат дзе, і, канешне же, карысталі яго, асабліва ў нашых краях, у ежу, сапраўды. Шмат нейкіх рэцэптаў можна пабачыць, калі на малаке настаивалі насення, і вось такі атрымлівалі напой і яго пілі. Ужывалі насення падарожніка ў якасці спецый. Маладыя гэтыя тонкія далікатныя лісточкі дадавалі ў шматлікія салаты, гатавалі яго там з бульбай, з крапівай, з хрэнам, з лукам і гэтак далей. І, канешне, як я ўжо казала, па-першае, гэта такая была вельмі а-ля экзатычная прыправа. Вось.
Лекавыя здольнасці падарожніка, яны найчасцей за ўсё, канешне, звязаны з яго сокам. Калі прыкладваць да скоры, мы ўсе гэта ведаем з дзяцінства, так? Лекавалі всякія барэзы, фурункулы, ударнікі, язвачкі і гэтак далей. Вельмі шанавалі яго, шырока карысталі, сушылі нават на зіму, потым распарвалі і прыкладвалі ад усялякіх крывацёкаў. І ўвогуле расліна такая простая, такая звыклая нам усім, што штосьці такога новага пра яе распавесці досыць нават цяжка. Але ўсё ж такі я паспрабую, бо калі я казала, што няма такой хрысціянскай легенды пра гэту бзёлку, узгадаю такі вельмі цікавы літаратурны момант у жыцці гэтай расліны. Справа ў тым, што ў 1921 годзе у Петербургу Анна Ахматова выдае свой зборнік вершаў, які называецца «Падарожнік». Вось так проста. Можна палічыць, што гэта ў гонар проста некай такой расліны. Але узгадаем папярэднія яе зборнікі, яны маюць назву «Ружанец», чёткі па-руску. То есть першы быў вось «Ружанец», а потым «Падарожнік». І яна менавіта казала пра тое, што ў хрысціянстве падарожнік, ён сімвалізуе шлях Хрыста, шлях паломніка. І зараз яна ідзе менавіта шляхам Хрыста, шляхам, які для яе падгатаваў Бог. І таму ўсю сваю творчасць, усе гэтыя вершы, якія яна склала ў адзін гэты зборнік, яна павінна назваць менавіта «Падарожнік». Вось так па-хрысціянску яна гэта ўсё усэнсавала. Яна ўспамінае, што мае сябры мяне адгаварвалі, казалі, што гэта будзе ўсё незразумела, а сама яна ў нейкі поўны момант шукала іншую назву для гэтага зборніка і казала, што калі не «Падарожнік», то магу казаць толькі адно – «Ліхалецце». Але ўсё ж такі гэта эпоха ліхалецця, яна была ілюстравана ў яе творах, і назву ўсё ж такі яна дала «Падарожнік». Я ўжо не буду нейкі там вершы зачытваць, але яны вельмі глыбокія, вельмі такі нават не тое, што кранальна, нават кранальна балючыя. І вельмі такое глыбокае паразуменне тых падзей, непазбежных, нейкіх згубных, якія дзеяліся ў тыя часы паслярэвалюцыйныя. І такая хрысціянская інтанацыя, вось прыманне гэтай непазбежнасці, гатоўнасці нават дзесьці загінуць. І для мяне вельмі так цікава, што вось такое хрысціянскае светаўспрыманне Ахматавай, яе адмова ад эміграцыі, тое, што яна застаецца, тое, што ёй цяжка, тое, што яна крочыць гэтым шляхам, нягледзячы на падзеі рэвалюцыі, так? Гэта азначала тое, што яна працягвае несці свой крыж. Вось так дзіўна і цікава гэтая расліна, як сімвал хрысціянскага шляху, адлюстравалася ў назве зборніка вершаў самой Ахматавай. Калі яшчэ дакранацца вось тэмы хрысціянства і падарожніка, трэба казаць, што часам падарожнік сэнсуе не толькі з шляхам Езуса, але яшчэ і з шляхам Мікалая Цудатворца. Як так атрымалася? Бо заўжды людзі звярталіся для гэтага святога ва ўсялякіх справах, ці то дзяўчына некага хлопца прасіла там за яго, ці то шлюб павінен быць, ці хто захварэў і так далей. То есть гэта такі быў заступнік з народа і для народа, вельмі ім зразумелы. Таму ён, вось гэты шлях Хрыста заўжды ахоўваў для людзей, нібыта так дапамагаў ім, людзі звярталіся да святога Мікалая. Ну і, канешне, калі мы кажам пра шлях святога Мікалая, то там спадарожнічаў яму яшчэ і падарожнік. Колькі такіх прымавак цікавых можна сустрэць: Міколу ў дарогу, Хрыстос падарожнік, казалі. І таму часам вось лічыцца, што гэтая расліна таксама мае такі дотык да святога Мікалая.
Падарожнік, або па-беларуску падарожнік, трыпутнік, яго яшчэ завуць, лацінская назва плантага. І гэта род аднагадовых ці шматгадовых траў. Сапраўды гэта травы, а ёсць яшчэ на ціхаакеанскіх астравах такія вялікія расліны, яны нават нагадваюць нам хмызнякі. Усяго падарожнікаў больш за 250 відаў, распаўсюджаны па ўсім зямным шары. Найчасцей за ўсё, як я ўжо казала, лічыцца пустазеллем. На ціхаакеанскіх астравах ўсё ж такі можна пабачыць падарожнікі нашы звычайныя, якія памерам з амаль што дрэва, і кажуць травяное дрэва. Расліна вельмі такая цікавая, мае кароткае вельмі карэнішча, тонкі такі шнуравідныя карані, лісце сабрана ў разетку, не гіне, калі там колы машыны наязджаюць, калі чалавек ходзе. Кветкі самавітыя, без паху. І вельмі цікава, што вось такая расліна павінна была папыляцца казуркамі, насекомымі, як заўжды, але не. Трыпутнік апыляецца толькі ветрам. Вось паветра павінна яго апыліць. Для мяне гэта таксама крыху так філасофскі, крыху з такой духоўнай нейкай такой інтэнцыяй, бо заўжды Дух Святы гэта ж і ёсць паветра. І ось апыляецца гэта расліна менавіта паветрам. Як я ўжо казала, насенне ў яго клейкае, добра клеіцца да нашай падэшвы, і мы яго разносім нашымі шляхамі. То есть, дзе чалавек хадзіў, там падарожнік расце. На Беларусі сустракаецца асноўным 3 віда гэтага падарожніка. Гэта падарожнік сярэдні. Зараз ён у нас у такой імпрэзаванай студыі. Плантага медзя. Ёсць падарожнік вялікі. Ён у 2 разы амаль што большы. І гэта не значыць, што там больш нейкая глеба ды спрыяльныя ўмовы. Не, гэта асобны такі від. Гэта плантага майер. Падарожнік большой. І ёсць яшчэ падарожнік ланцэналістны, плантага ланцэолата. Мы таксама яго сустракаем у Беларусі. Усе гэты 3 віды падарожніка вось так узбагачаюць нашу флору. Я спампавала, можна будзе паглядзець, як гэта выглядае. І вось толькі зараз все гэта даведаўшыся, 3 падарожніка, 3 віды, і мы іх сустракалі усюды. Вось колькі шляхоў, колькі дарог прайшла гэта расліна з намі, сапраўды прайшла побач з чалавекам. Вось такія шляхі чалавечыя, шляхі расліны і шляхі Пана Бога. Я вельмі люблю падарожнік, вельмі цёпла да яго стаўлюся, бо гэта, магчыма, расліна з майго такога дзетства. Дзяцінства. У дзяцінстве гэта была і валюта, і пластыр. І ўвогуле гэта было вельмі прыгожа. І колькі момантаў было такіх, калі вось прыкладвалі да баявых раненняў, каб не бегчы да хаты, каб там не закранаць гэты час. Там што дома зробяць? Прамыюць, памажуць перакісю вадарода, у лепшым выпадку, а не так гэты пякучы ёд. Адрывалі, плюнулі, да каленкі пабіты прыклалі, і ўсё добра. Вось такі зялёная аптэка. Чаму я яго згадала зараз у жніўні, бо колькі вандровак, колькі шляхоў, колькі пілігрымак людзі прайшлі за гэта лета. Магчыма, хтосьці, як у дзяцінстве, скарыстаўся, памятаючы яго гаючыя такія здольнасці, таксама прыкладваў, можа, да мазалей нейкіх, да сцёртых ног. Чамусьці мяне гэта вельмі натхніла. А можа, хтосьці яшчэ маленькі і толькі пачынае вывучаць і красіва, і валюта, і пластыр. І падзялюся яшчэ такой маёй уласнай, такой успамінам такім. У маю бабулю ў двары увогуле ўсё зарослае гэтым падарожнікам. І калі я была малая, падарожнік і падарожнік вялікія такія лісты былі. Калі я стала крыху больш, я казала, самы вялікі падарожнік расце у двары маёй бабулі. Там самыя вялікія падарожнікі растуць, бо гэта двор маёй бабулі. І толькі калі я ўжо стала крыху дарослай і скончыла біяфак БДУ па кафедры батанікі, я даведалася, што там быў не
плантага медіа, як у нас у студыі, а там рос падарожнік вялікі, плантага Майер. Таму падарожнік з майго дзяцінства, ён самы вялікі. Канешне, не толькі потому, што ён бабулін, але таму, што ён іншы від. І гэта было для мяне, ну, як маланка сярод неба такая, да ладно. Там раслі іншыя падарожнікі, а я лічыла, што гэта падарожнікі майго дзяцінства. Вельмі шчыра, цёпла да яго адношуся, вельмі цёпла да яго стаўлюся, да гэтай расліны. Спадзяюся, вось мой такі аповед пра падарожнік, пра тыя шляхі, якімі мы прайшлі за гэтае лета, пра тыя пілігрымкі, пра тыя вандроўкі, магчыма, хтосьці зараз буцлаў там узгадае, так? Дададуць нейкай такой цікаўнасці да гэтай расліны, і мы будзем ставіцца да яго больш паважліва, бо менавіта яна спадарожнічае Езусу. З Богам! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.